З'явілася новыя дэталі ў справе знікнення Анатоля Котава, прадстаўніка Беларускага фонду спартовай салідарнасці. Турэцкая пракуратура афіцыйна пацвердзіла час і месца, дзе быў зарэгістраваны пашпарт Котава 21 жніўня порт Трабзон. Нагадаем, гэта апошні дзень, калі Котаў выходзіў на сувязь з калегамі і роднымі. Аднак ці быў выезд з Турцыі добраахвотны? Вось, уласна, пра нестыкоўкі ў заявах турэцкага боку, а таксама пра высновы ўнутранага расследавання нам апавёў дырэктар Беларускага фонду спартовай салідарнасці Александр Апейкін. На сённяшні дзень ёсць новыя падрабязнасці, звязаныя са знікненнем Анатоля Котава. Вось, як вядома, ён знік 21 жніўня у Турцыі. Пакуль пры не вельмі зразумелых абставінах. Справа ў тым, што гэтая паездка Анатоля Котава, яна не была звязана з такімі асноўнымі працоўнымі пытаннямі. І, на жаль, мала хто з атачэння былі ў курсе ўвогуле гэтай паездкі. Вось, і гэта шмат чаго ускладніла. Вядома тое, што па інфармацыі турэцкай паліцыі мы не можам гэту інфармацыю праверыць, мы толькі можам спасылацца на яе, але тое, што гэта інфармацыя, яна праўдзівая, мы не можам пакуль канкрэтна сказаць. Вось, па інфармацыі турэцкай паліцыі, Анатоль Котаў прыбыў у Стамбул 21 жніўня, дзесьці о 13 гадзіне. Вось, і ўжо ў 18:35 ён пакінуў тэрыторыю Турцыі праз порт Трабзон. Вось, і, як паведамляе турэцкая паліцыя, быццам бы ён сеў на нейкую яхту, і гэтая яхта быццам бы накіравалася там у Сочы. Вось, усю гэту інфармацыю мы ніяк не можам праверыць, пакуль у нас не будзе афіцыйных фотаздымкаў, афіцыйнага відэа, афіцыйнага пацверджання. То бок, гэта ўсё тое, што толькі можна браць да ўвагі, але, на жаль, нейкую тэорыю канкрэтну пабудаваць вельмі цяжка. Што вядома сапраўды на сённяшні дзень? Вось літаральна некалькі дзён таму мы атрымалі афіцыйную заяву. Мы не можам сказаць, што гэта афіцыйнае пацверджанне, гэта афіцыйная заява турэцкай пракуратуры аб тым, што пашпарт Анатоля Котава сапраўды адбіўся 21 жніўня 18:35 у порце Трабзон. То бок, мы маем такое сведчанне таго, што пашпарт адбіўся. Але ці сапраўды было перасячэнне мяжы, ці было оно добраахвотным, гэтае перасячэнне мяжы, ці не было яно тэхнічным, ці ўвогуле вось гэты час, ці ўвогуле не з'яўляецца ён фіктыўным. Мы разумеем, што ў такіх краінах, як Турцыя і ў іншых краінах, з аўтарытарнымі рэжымамі, там увогуле не складана унесці ў базу, у прынцыпе, любы час, які патрэбны. Вось, таму мы пакуль не можам натуральна сказаць, што гэта сапраўдны факт. З нашага ўласнага расследавання пра асабістае жыццё Анатоля, пра ягоныя працоўныя пытанні, мы прыйшлі да высновы, што, натуральна, Анатоль збіраўся пасля гэтай паездкі вяртацца ў Варшаву. Пра гэта сведчыць і тое, што быў набыты квіток у Варшаву у адваротны бок. Пра гэта сведчыць тое, што Анатоль узяў мінімальную колькасць рэчаў з сабой. Усе асноўныя прыватныя, вельмі прыватныя рэчы, яны былі пакінуты дома. Натуральна, калі б чалавек сапраўды збіраўся пакінуць у адзін бок Польшу, то гэтыя рэчы ён бы ўзяў з сабою. Напрыклад, гэта дадатковыя тэлефоны, гэта доступы да пошты і так далей. Чалавек бы рыхтаваўся. Калі б рэальна быў бы намер пакінуць тэрыторыю Польшы ў адзін бок, то, натуральна, было бачна, што чалавек трошкі да гэтага рыхтаваўся. Тут мы бачым, што ніякай падрыхтоўкі не было, быў намер вяртацца ў Варшаву, і адбылося нешта незвычайнае, што мы пакуль можам толькі зараз меркаваць. Тое, што выбудоўваецца, гэта тое, што сапраўды Анатоль Котаў мог паехаць на сустрэчу, якая адбывалася па-за тэрыторыяй Турцыі, у тэрыторыях ці ўжо Чорнага мора, ці нейтральных водах. Такая тэорыя ёсць, і ўжо вось на гэтай яхце ці на гэтым судне нешта ўжо адбылося.
Вось, бо такі факт, што порт Трабзон быццам бы Анатоль Котаў пакінуў 18:35, але яшчэ 4 гадзіны ён заставаўся на сувязі. Бок это выглядае вельмі дзіўна, і у сваіх перапісках ён вёў перапіску і з жонкай, і з калегамі. Там не было ніводнага намёка на тое, што ёсць нейкая небяспека, што ёсць нейкая надзвычайная сітуацыя, што нешта пагражае ягонаму здароўю ці ягонай свабодзе. Там нічога таго не было, то бок сувязь абрываецца вельмі раптоўна. Вось. Ну і далей мы ўжо пісалі пра некаторыя нестыкоўкі пры паведамленні ад турэцкай паліцыі, што таксама як бы трошки насцярожвае, што ёсць такія вось пэўныя нестыкоўкі, ёсць вось гэтая публікацыя афіцыйнага турэцкага выдання, дзе публікуецца не беларускі пашпарт, а трэвел-дакумент, які якраз такі здымак гэтага дакумента атрымала якраз такі там літаральна за 2 дні да гэта турэцкая паліцыя, якая адмаўляла, што яна бачыла нашу заяву ў паліцыю. Ну, это все такое, вось некалькі такіх фактаў, і яны проста вымушаюць як бы сумнявацца ў праўдзівасці таго, што нам пакуль прадстаўляе турэцкая паліцыя ці турэцкая прокуратура. Але адвакаты турэцкія працуюць, магчыма, у нас будзе яшчэ трошкі больш інфармацыі ў бліжэйшыя дні, што дапаможа нейкую карціну пабудаваць канкрэтную. Ну, але зараз як бы асноўная ўсё ж такі тэорыя, што сапраўды Анатоль быў арыштаваны. Магчыма, гэта і было і на тэрыторыі Турцыі, гэта адбылося ўжо на гэтай яхце, што магчыма, ён усё ж такі патрапіў нейкую такую пастку, дзе яго заманілі на нейкую сустрэчу, там ці на нейкія перамовы, ну і натуральна там ўжо адбылося затрыманне. Вось такая асноўная тэорыя зараз. Пакуль асноўныя нестыкоўкі гэта тое, што быццам бы Анатоль Котаў пакінуў тэрыторыю Турцыі 18:35 на яхце, але, як я казаў, яшчэ 4 гадзіны ён быў на сувязі, ну і даволі актыўна быў на сувязі. Вось, гэта першая нестыкоўка. Другая, гэта час прылёту, таму што турэцкая паліцыя паведамляе, здаецца, там пра час прылёту 13:49, але мы ведаем, што час прылёту быў на гадзіну раней сапраўдна. Гэта ўжо таксама такая пэўная нестыкоўка. Далей у турэцкай паліцыі паведамілі, што пасля прылёту, пасля 6-7 гадзін пасля прылёту ён узяў рэйс на Трабзон. Ну, это дзіўна, бо спачатку заяўлялася, што ў Трабзоне ён быў ўжо 18:35, ну, фактычна. Там некалькі гадзін яшчэ ляцець да гэтага Трабзону. Гэта ўжо такая нестыкоўка. Ну і вось гэтая сітуацыя з пашпартам, бо Турцыю і уехаць у Турцыю і пакінуць Турцыю Анатоль Котаў мог толькі па беларускім пашпарце. А у заяве афіцыйнага агенцтва турэцкага ІХА там публікуецца якраз такі трэвел-дакумент. І трэвел-дакумент, здымак гэтага дакументу, ён у нас быў даданы да нашай заявы, якую мы накіравалі ў паліцыю, і паліцыя пэўны час адмаўляла, што яна гэтую заяву бачыла. Атрымліваецца, што паліцыя гэтую заяву бачыла, і атрымліваецца, што паліцыя ўзяла гэты здымак і падзялілася гэтым здымкам, гэта трэвел-дакумента, з афіцыйным інфармацыйным агенцтвам. Вось, што дзіўна. І быццам бы па гэтым пашпарце Анатоль Котаў перасякаў мяжу, але ён не мог перасякаць мяжу па гэтым пашпарце. Ну, вось такія вось, я кажу, што гэта, магчыма, дробязі, магчыма, гэта супадзенні, магчыма, гэта такая проста пэўная недакладнасць у падачы інфармацыі, але ўсё гэта вымушае ставіць нейкія канкрэтныя пытанні.